Іван Шмякін, уривок з аповесці «Непаўторная вясна». Саша маўчала. Пятро з трывогай зазначыў, што ўсё-такі яна перамянілася, стала больш стрыманая, паважная. Ён разлічваў, што Саша смеецца з расказу аб тым, як у іх, хлопцаў, не хапіла грошай, каб прыехаць назад, і яны доўга вырашалі, што прадаць. І як прадавалі яго Пятрову аўтаручку, аднаго сябра чамадан, другого самого багатого пінжак, але Саша не смяялася. Ніколі раней яны не гаварылі пра такія рэчы, як грошы. І, безумоўна, ён ні завошта не адважыўся папрасіць іх у Сашы, калі б нават апынуўся ў самым цяжкім становішчы. А яна вось гаворыць так проста, і ў гэтым таксама відаць, што яна змянілася, але да лепшага ці да горшага такая змена Пятро не мог вырашыць. Яму ўвесь час здавалася, што Саша не падобная да іншых дзяўчат, што яна асаблівая. І ён баяўся, што гэтай матэрыяльнасцю яна страціць сваю незвычайнасць і стане як усе.